Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з беларускай народнай казкай «Заяц і вожык». У адзін ясны сонечны дзень стаяў вожык каля дзвярэй свайго дому, склаўшы рукі на жываце, і напяваў песню. Спяваў ён сваю песню, спяваў і раптам уздумаў: «Пайду я на поле, ды на сваю бручку зірну. Пакуль моя жонка дзяцей мые ды апранае, я паспею і ў поле схадзіць і вярнуцца дадому». Пайшоў вожык і сустрэўся па дарозе з зайцам, які таксама ішоў у поле на сваю капусту паглядзець. «Добры дзень, паважаны заяц! Як вы маецеся?» А заяц быў вельмі важны і горды. Замест таго, каб ветліва прывітацца з вожыкам, ён толькі кіўнуў галавой ды сказаў груба: «Што гэта ты, вожык, так рана на поле лётаеш?» «Я на шпацыр выйшаў», – кажа вожык. «На шпацыр?» – запытаўся заяц насмешліва. «А, по-мойму, на такіх каротенькіх ножках далёка не зойдзеш». Пакрыўдзіўся вожык за гэтыя словы. Не любіў ён, калі гаварылі пра ягоныя ногі, якія сапраўды былі кароткія да крывыя. «Ці не думаеш ты, – запытаўся ён у зайца, – што твае ногі бегаюць хутчэй і лепш?» «Вядома», – адказаў заяц. «А ці не хочаш ты са мною на выперадкі пабегчы?» – пытаецца вожык. «З табою на выперадкі?» – кажа заяц. «Не смяшы ты мяне, калі ласка! Няўжо ж ты на сваіх крывых нагах мяне абгоніш?» «А вось пабачым», – адказвае вожык. «Убачыш, што абганю!» «Ну, давай пабяжым», – кажа заяц. «Пачакай», – адказвае вожык. «Спачатку я схаджу дадому, паснедаю, а праз паўгадзіны вярнуся на гэтае месца. Тады і пабяжым. Добра?» «Добра», – сказаў заяц. Пайшоў вожык дадому. Ідзе і думае: «Заяц, вядома, хутчэй за мяне бегае, але ён дурны, а я разумны. Я яго перахітру». Прыйшоў вожык дадому і кажа жонцы: «Жонка, апранайся хутчэй, прыйдзецца табе са мною ў поле ісці». «А што здарылася?» – пытаецца важычыха. «Да вось мы з зайцам паспрачаліся, хто хутчэй бегае. Я ці ён. Я павінен зайца абагнаць, а ты мне ў гэтай справе дапаможаш». «Што ты, звар'яцеў?» – здзівілася вожычыха. «Ён жа цябе адразу перагоніць». «Не твая справа, жонка», – сказаў вожык. «Апранайся хутчэй, ды пойдзем. Я ведаю, што раблю». Апранулася жонка ды пайшла з вожыкам у поле. Па дарозе вожык кажа жонцы: «Мы пабяжым з зайцам вось па гэтым доўгім полі. Заяц пабяжыць па адной баразне, а я па другой. А ты, жонка, стань у канцы поля каля маёй баразны. Як толькі падбяжыць да цябе заяц, ты крыкні: «Я ўжо тут!» Зразумела?» «Зразумела», – адказвае жонка. Так яны зрабілі. Завёў вожык жонку пад канец сваёй баразны, а сам вярнуўся на тое месца, дзе пакінуў зайца. «Ну, што ж», – кажа заяц, – «пабяжым?» «Пабяжым», – адказвае вожык. Сталі яны кожны ў пачатку сваёй баразны. «Раз, два, тры!» – крыкнуў заяц. І абодва яны пабеглі з усіх ног. Прабег вожык крокаў 3-4, а потым ціхенька вярнуўся на сваё месца і сеў.
сядзіць ды адпачывае. А заяц усё бяжыць ды бяжыць. Дабег да канца свае баразны, а тут вожачыха яму і крычыць: «Я ўжо тут!» І трэба сказаць, што вожык і вожачыха вельмі падобныя былі адзін да другога. Здзівіўся заяц, што вожык яго перагнаў. «Пабяжым цяпер назад», – кажа ён вожыку. «Раз, два, тры!» І пусціўся заяц назад хутчэй, а вожачыха засталася сядзець на сваім месцы. Дабег заяц да пачатку баразны, а насустрач яму вожык крычыць: «Я ўжо тут!» Яшчэ больш здзівіўся заяц. «Пабяжым яшчэ раз», – кажа ён вожыку. «Добра», – адказвае вожык. «Калі хочаш, пабяжым яшчэ раз». Так 73 разы бегаў заяц туды і назад, а вожык усё яго пераганяў. Прыбяжыць заяц да пачатку баразны, а вожык крычыць: «Я ўжо тут!» На 74 раз дабег заяц да сярэдзіны поля, ды паваліўся на зямлю. Умарыўся, кажа, не магу больш бегаць. Вось бачыш цяпер, у каго ногі лепшыя. Нічога не адказаў заяц і пайшоў з поля, ледзь ногі пацягнуў. А вожык з вожачыхай паклікалі сваіх дзяцей і пайшлі з імі на шпацыр. Спадзяюся, казка вам спадабалася. Дзякуй за ўвагу.